Сара прыціскаецца да яго грудзей, і Шмуль накрывае яе плячо рукой. Яго рука мелка дрыжыць, кантузіла, калі падрываў чыгунку, не паспеў адбегчы, накрыванула. Добра выратавала канал. Ён з размаху зваліўся ў ваду, і яна сціпанула яго па вушах хвалі. Вада змягчыла гук і удар выбуху, але і таго, што ён адчуў, хапіла, каб ён не размаўляў 2 тыдні. А потым ужо мог размаўляць, ды не дужа хацелася. Так моўчкі прахадзіў 3 гады. Кантужаны жыт, і што з яго ўзяць? Ён апантана каваў, нажы, дэталі зброі, адліваў кулі, плавячы ў горані рэшткі свайго і чужога металу. Нават і срэбныя адліваў, разрабавалі царкву, пазнаходзілі куфры з посудам. Куды яго? Толькі ў горад. Яны білі іх, як ваўкалакаў. І, здаецца, асвянчоная рускімі папамі, схаваная ад камуністаў срэбра, дапамагала. Хутка немцы пачалі адыходзіць, злыя, як восы. Вёскі ўжо не палілі, няма было калі. Палілі ўсё, што не маглі забраць. Палова выжылых і так ужо жыла ў лесе, які дзіўным чынам праглынаў. Месціў іх усіх.